Кожны хоча сабе кватэру ў Менску. Нехта вымушаны туліцца са сваякамі, іншым трэба больш пакояў для падрастаючых дзяцей, якім таксама неўзабаве спатрэбіцца ўласнае жыллё. На крайні выпадак дадатковую жылплошчу можна проста здаваць у арэнду. Бальшыня з нас адкажа на гэта рэзонным пытаннем. Дзе ж узяць грошай на такую інвестыцыю? А ці ведаеце вы, што кошты на жыллё ў Менску штучна завышаныя на дзясяткі адсоткаў? То бок мы пераплочваем дзясяткі тысяч долараў за кожную нованабытую кватэру. А грошы гэтыя ідуць не ў бюджэт, а ў схемы з прыкметамі карупцыі, што вядуць да самых вярхоў улады. Па выніках нашага новага расследавання мы даведаліся, як менавіта працуюць механізмы па завышэнні коштаў на нерухомасць. Хто гэта робіць, хто атрымлівае ад гэтага выгаду і як менавіта гэтыя выгадаатрымальнікі звязаныя з уладамі і непасрэдна з сям'ёй Александра Лукашэнкі. Вы глядзіце перадачу «Давайце разбірацца». З вами Станіслав Вашкевіч. Вітаем вас у новым сезоне. Сёння у нашым выданні. Швейцарскія фонды, кіпрыёцкія афшоры, эміратскія бенефіцыяры. А з расійскага боку ролю старшыні выконваў дзяржаўны сакратар саюзнай дзяржавы Павел Барадзін. Як Дана Холдинг апынуўся ў Беларусі і каму ідуць барышы ад атрыманых імі льготаў? Размова твар у твар. Мы паразмаўлялі пра нашае расследаванне з Багалюбам Карычам. Што ён нам на гэта адказаў? У наших мінулых выпусках мы ўжо закраналі перадзел будаўнічага рынку ў сталіцы. З 10 гадоў таму больш за палову новых праектаў прыходзілася на 3 дзяржаўныя арганізацыі: УКБ Менгарвыканкаму, МАПІД і Менскбуд. Але з таго часу сітуацыя кардынальна памянялася. На першае месца сярод забудоўнікаў нечакана вырваліся кампаніі, якія належаць групе Дана, што кантралюецца сербскімі братамі Карычамі. Цяпер на папулярным сайце па продажы нерухомасці Quarter.by кампаніі, якія ўваходзяць у групу Дана, прапануюць кватэры ў 9 будаваных імі жыллёвых комплексах. Былая тройка дзяржаўных лідараў рынку разам узятыя не маюць ані паловы ад гэтага аб'ёму. На першы погляд здавалася б тэндэнцыя станоўчая. На змену непаваротлівым стратным дзяржаўным гігантам прыйшлі дынамічныя прыватныя інвестары, ды ў дадатак яшчэ і замежныя, то бок з міжнароднымі тэхналогіямі ды капіталамі. Але калі прыглядзецца да рынку бліжэй, то змены апынаюцца ўсяго толькі касметычнымі і тычацца выключна грашовых потокаў. Замоўца Zomex Investment, праектная арганізацыя Dana Astra, генпадрадная арганізацыя, будаўнічае ўпраўленне нумар 21, ААД Менскпромбуд. І так, ільвіную долю работ для холдингу Дана па-ранейшаму выконваюць все тыя самыя дзяржаўныя арганізацыі, ну і яшчэ некаторыя беларускія прыватныя. Толькі ўжо не ў якасці забудоўніка, а ў нізкапрыбытковым статусе падраднай арганізацыі. Гэтак на найбуйнейшым у гісторыі незалежнай Беларусі будаўнічым праекце «Мінск-Свет» замоўцам з'яўляецца член Дана Холдингу сумеснае акцыянернае таварыства Zomex Investment. А падрадчык у іх, да прыкладу, на дамы нумар 37 і 38 дзяржаўнае акцыянернае таварыства «МАПІД». За 9 месяцаў летась МАПІД спрацаваў з рэнтабельнасцю 7%. Рэнтабельнасць жа Zomex Investment – 70, у 10 разоў больш. Іншымі словамі, паверх усіх выдаткаў яны накручваюць кошт яшчэ настолькі ж і потым яшчэ 1,5 разу настолькі ж. І гэта ўжо пасля выдаткаў на распрацоўку праекта. У чым жа сакрэт суперпрыбытковасці бізнес-мадэлі Карычаў? Адказ просты. Тое, за што беларускія забудоўнікі заплацілі б сотні мільёнаў долараў, дзяржава аддае сербам бескаштоўна. У прыватнасці зямлю для распрацоўкі праекту «Маяк Мінска», велізарны ўчастак каля нацыянальнай бібліятэкі плошчай больш за 500 000 квадратных метраў кампаніі Карычаў, Zomex Investment і Белінте-Роба атрымалі бясплатна. Мы даведаліся кадастравы кошт зямель у гэтым раёне – $354 за квадратны метр. То бок 55 гектараў ля нацыянальнай бібліятэкі, які Александр Лукашенко сваім указам падараваў сям'і Карычаў, каштавалі беларускаму бюджэту без малога $200 мільёнаў. Больш за тое, інфраструктурныя сеткі для жыллёвага комплексу Даны ўлады робяць самі за кошт беларускіх падаткаплатнікаў. Вось як нам гэта пракаментаваў на умовах ананімнасці адзін з буйных айчынных забудоўнікаў. Канкураваць з Данай вельмі цяжка. Мы гандлюемся за дробныя надзелы на аўкцыёнах, плацім за адсяленне, знос, самі пракладваем сеткі, а сербы ўсё атрымліваюць за кошт бюджэту.
У сусветнай практыцы ёсць прэцэдэнты такіх ільготаў. Напрыклад, на золку сваёй незалежнасці інвестараў завабліваў да сябе такім чынам Сінгапур. Але на дзвюх цвёрдых умовах, калі кампанія прыносіла наўзамен новыя тэхналогіі або значныя ўласныя капіталы. Што да тэхналогіяў, сям'я Карышаў сапраўды абяцала пабудаваць за нацыянальнай бібліятэкай горад у горадзе, архітэктурныя аналагі якога ў свеце мелі быць толькі ў Лас-Вегасе ды Дубаі. Сярод абяцаных дзівосаў праект дэманстраваў прасторныя паркі з каналамі, па якіх плаваюць гандолы. У рэчаіснасці, аднак, будынкі, якія малявалі ў праекце вось так, пабудавалі па выніку вось такімі. Абяцаныя паркі забудоўнікі ўшчыльнілі дадатковымі тыповымі панелькамі. Предполагалось, что приблизительно на одну квартиру в доме будет по одному машиноместу, и рядом строящиеся дома, там получается 5 столбиков, там тоже непонятно, где у них будет парковка. А гандолу у выніку прывезлі толькі адну – цацачную, і паставілі яе на асфальт. На сённяшні дзень у гэтым месцы не стаіць ужо ані той цацачнай гандолы, якую, падобна, прывозілі толькі для справаздачнай фоткі. Дарэчы, дзякуючы сербскім інвестарам, у жаргон беларускіх будаўнікоў увайшоў новы тэрмін – гандальеры. Так называюць несумленныя практыкі пры продажы нерухомасці. А таксама гандальерамі называюць людзей, якія даюць заведама невыканальныя абяцанні, ад самага пачатку не збіраючыся іх прытрымлівацца. Але асноўная прэтэнзія да Даны нават не знешні выгляд і не самавольнае ўшчыльненне праекту. Асноўныя інфармацыйныя нагоды холдынгу ў незалежнай прэсе здараюцца праз незадаволеных пакупнікоў. В данной организации мы периодически сталкиваемся в судебном порядке. К нам обращаются, ежегодно к нам обращаются потребители, которые приобретают их недвижимое имущество. Данное имущество не соответствует строительным нормам и требованиям. Інтэрнэт стракаціць скаргамі жыльцоў на ашуканства па колькасці квадратных метраў, калі жылец аплочвае, напрыклад, 60, а атрымлівае на паўдзесятка менш. Шчыліны ў сценах, праз якія можна заглянуць у другі пакой, столі, якія прасядаюць, блакуючы дзверы і лопаючы люстэркі. Вось адно з апошніх відэа на гэтую тэму знятае, як выглядае ў Маяку Менска. А вот там соседняя квартира. Полный зато из окна видна библиотека. Здавалася б, здарылася разовая накладка. Інвестар шукаў дзяржаву, атрымаўшы льготы пад фейкавы інвестпраект. Але пачакайце, пакуль гэта дойдзе да прэзідэнта, думалі тады многія, таму што ў нашай краіне з такімі махінацыямі разбіраюцца на раз-два. Гэтак расійская кампанія «Маноліум Інжынірынг» атрымала ад Менгарвыканкама пад забудову старое тралейбуснае дэпо на вуліцы Чырвоная. Наўзамен гэтая расійская фірма ўзвяла для горада іншае дэпо ва Ўручча, плюс паўдзельнічала ў рэканструкцыі вуліцы Гарадзецкай і ў будаўніцтве нацыянальнай бібліятэкі. Але ўлады палічылі работы нездавальняючымі і недастаткова хуткімі. У выніку інвестар страціў усё – і грошы, і абяцаную яму пляцоўку. Вярнуць $20 мільёнаў кампаніі пакуль не дапамаглі ані суды, ані міжнародныя арбітражы. З сербскімі інвестарамі, аднак, атрымалася ўсё наадварот. У 2012 годзе старшыня КДК Якабсон крытыкуе іх за зрыў тэрмінаў і кепскую якасць планіроўкі Маяка Менска, указваючы на недасведчанасць холдынгу Дана ў гэтай справе. Але ў 2014 годзе Александр Лукашенко выдзяляе ім яшчэ бясплатнай зямлі ў Менску кадастравым коштам на $1 мільярд. Выдаткі па інфраструктуры на сябе бярэ бюджэт. Прыбыткі ж кампаніі ад гэтага праекту вызваляюцца ад падаткаў. Нагадаем, гаворка ідзе аб барышах па $100 мільёнаў на год і рэнтабельнасць, якая ў 10 разоў перавышае сярэднюю па краіне. Калі б на кожны гектар зямель падараваны сербам у Менску улады б абвясцілі аўкцыён, то канкурэнцыя змусіла б розных забудоўнікаў знізіць там сваю рэнтабельнасць да сярэдняга па краіне, у раён, допустим, 20%. А сыходзячы з дакументацыі Zomex Investment, гэта азначала б, што жыллё там магло б каштаваць каля $400 за квадратны метр. Але замест гэтага Александр Лукашенко чамусьці вырашае стварыць там прыватную і больш за тое афшорную манаполію, каб яна здымала суперпрыбыткі з бюджэту і з пакупнікоў кватэр. Апошні аргумент, які часта гучыць у абарону холдынгу Дана, гэта тое, што яны прынеслі ў беларускую эканоміку грошы, якіх бракавала для забудовы згаданых тэрыторый. Але, як выявіла нашае расследаванне, уласныя сродкі Дана холдынг, калі ўкладае, то мізэрныя.
Вывучыўшы фінансавую справаздачнасць Zomex Investment, мы выявілі, што летась гэтая фірма атрымала авансаў на суму, якая ў 2,5 разы перакрыла ўсе яе выдаткі. Для параўнання, Мапід у тым жа перыядзе не мог пакрыць авансамі ані 5% ад неабходных укладанняў. Іншымі словамі, у адрозненне ад Мапіду, які, як і многія іншыя, будуе збольшага за ўласныя сродкі, Zomex Investment распрадае нерухомасць задоўга да таго, як яна пачынае будавацца. Перадпродаж кватэраў чыніцца праз гэтак званыя жыллёвыя аблігацыі. Выкупіўшы іх, чалавек можа набыць сабе квадратныя метры ў яшчэ не пабудаваным доме. Зазвычай пры такой перадаплаце даецца істотная зніжка. 30% жильцов, за их счет, как я понимаю, строился дом, то есть потому что они почти целиком внесли сумму сразу. Але пераважную частку сваіх жыллёвых аблігацый Dana Holding прадае не фізічным асобам. Напрыклад, летась у траўні БПС Банк, беларуская філія найбуйнейшай дзяржаўнай фінансавай установы Расіі, выкупіла ў Zomex Investment жыллёвых аблігацый на 258 мільёнаў рублёў. Гэта больш за палову ад вартасці ўсіх актыўных жыллёвых аблігацый, выпушчаных у Беларусі на той момант. Итак, што мы высветлілі на гэтым этапе доследу? Кампаніі Dana Holding, як правіла, не будуюць самі, не інвестуюць у праекты ўласных грошай. А што тычыцца тэхналогіі, то, мяркуючы з паведамленняў у прэсе, яны хутчэй наадварот вызначаюцца антырэкордамі ў справе парушэння будаўнічых стандартаў. Што праўда, варта зазначыць, што гэтыя парушэнні не татальныя. Тут, на Маяку Менску, мы сустракалі людзей, які, пражыўшы ў гэтых дамах некалькі гадоў, па-ранейшаму застаюцца ўсім задаволеныя. Асноўная функцыя сербскіх інвестараў, якая кідаецца ў вочы з даступнай інфармацыі, выглядае ў тым, каб высмоктваць грошы з будаўнічага рынку. Як з бюджэту, праз невыплату падаткаў і кампенсацыі за права забудовы, так і са звычайных беларусаў, праз завышэнне коштаў, дзякуючы манапольнай уласнасці на найлепшыя кавалкі сталічнай зямлі. А што ляжыць па другі бок гэтага парталу? Куды далей паступаюць дзесяткі мільёнаў долараў з беларускага будаўнічага рынку пасля таго, як яны ў яго ўсмоктваюцца? На пачатку мы вырашылі спытацца гэта ў самых уласнікаў Dana Holding. Але там нам у афіцыйным каментары адмовілі з наступнай фармулёўкай. Паводле умоваў супрацы са швейцарскімі фондамі, якія інвестуюць у нашыя праекты, мы ўзялі на сябе абавязанне не камунікаваць са сродкамі масавай інфармацыі. Тады мы вырашылі зайсці з другога канца і прасачыць за галерэяй Art House, дырэктарам якой, паводле паведамленняў у СМІ, з'яўляецца Лілія Лукашенка, жонка старэйшага сына кіраўніка краіны. Праз некаторы час нашыя высілкі далі плён. Мы заўважылі там саму Лілію Лукашэнку, якая сядзела за сталом перамоў з Багалюбам Карычам і ягонай жонай Міланкай. Мы зайшлі паразмаўляць з высокапастаўленымі бізнес-партнёрамі, на што яны пагадзіліся толькі пры ўмове выключанай камеры і канфідэнцыйнасці размовы. У выніку ад свайго права пракаментаваць наша расследаванне Багалюб Карыч адмовіўся. Пра Лілію Лукашэнку ён сказаў, што яна ў яго холдынгу не працуе, а з'яўляецца звычайным арандатарам, з якім яны абмяркоўвалі падтрымку тутэйшых мастакоў. На пытанне ж, чаму выкананне праекту Маяк Менска настолькі далёкае ад першапачатковага праекту, ён адказаў лаканічна. Priča se o tome da projekat Majaka Minska je bio ovakvi na početku, a sad puno drugačiji. Тады мы пачалі капаць самі. Шлях да сапраўднага багацця для Карычева адчыніўся з пачаткам перабудовы ў Савецкім Саюзе. Савецкая эканоміка тады перажывала востры сістэмны крызіс. Канвертаваць рублі ў валюту станавілася ўсё цяжэй. Таму разлікі паміж прадпрыемствамі масава пераходзілі на бартэр. З усіх тавараў, якія прапаноўваліся для аплаты, найлягчэй у замежную валюту можна было канвертаваць каштоўныя паперы ды камяні. Таму, агледзеўшыся некаторы час у Маскве, Карычы перанеслі свой бізнес у Якуцію, цэнтр расійскай здабычы алмазаў. Разам з Карычамі ў Якуціі абаснаваўся і іх зямляк з Косава, этнічны албанец Бехджет Пацолі, са сваёй кампаніяй Mobitex, зарэгістраванай у Швейцарыі. У Якуцку, як у Менску, Карычы, а таксама разам з імі Бехджет Пацолі адразу атрымалі шэраг важных дзяржаўных падрадаў. Там ад дзяржаўнай карпорацыі Саха-Знешбуд. Саха – гэта саманазва якутаў.
У спрошчаным выглядзе схема працы косаўскіх дзялкоў у Якуцку выглядала наступным чынам. Дзяржаўныя кампаніі замаўлялі ў іх інвестпраекты, якія тагачасныя расійскія СМІ называлі звышдарагімі. А аплочвалі гэта алмазамі з дзяржаўных фондаў. Паводле эксклюзіўнасці, умовы гэтыя можна параўнаць з тымі, што карычы маюць цяпер у Беларусі. Чым жа заслужылі яны такое выключнае да сябе стаўленне? Сакрэт гэты адкрыўся праз некалькі год. У 92 годзе пракуратура швейцарскага Берна завяла супраць Падсолі крымінальную справу за адмыванне грошай якуцкіх урадоўцаў. Выявілася, што ў офісе Мабітэкса ў швейцарскім Лугана былі зарэгістраваныя кампанія Саха Інвестмент і фонд дзяцей Сахі, дзе прэзідэнтам быў дырэктар дзвюх кампаній Падсолі, а яго намеснікамі два якуцкія ўрадоўцы, ад якіх залежалі усе падрады косаўскіх дзялкоў у гэтым расійскім рэгіёне. Былыя кіраўнікі Сахазнешбуду Юрый Буслаев і Сахазнешоптгандлю Андрей Попов. Паводле швейцарскага выдання «Лятан» многія разлікі праводзіліся праз заснаваныя братамі Карычамі ў Маскве АК Банк. З 97-го года ў склад сузаснавальнікаў АК Банку увайшоў мэтавы фонд будучых пакаленняў Сахі на чале з Вольгай Андросавай, дачкой тагачаснага прэзідэнта Якуціі. У 2005 годзе Цэнтрабанк Расіі адклікаў ліцэнзію АК Банку за адмыванне грошай. Такая інфармацыя месціцца на партале актуальных банкаўскіх ліцэнзій РФ. Але перад гэтым карычы паспелі паўдзельнічаць у яшчэ адной гіганцкай схеме – знакамітай рэстаўрацыі Крамля ды іншых урадавых будынкаў у Маскве. У 1993 годзе мэр Якуцка Павел Барадзін пераязджае ў Маскву, дзе неўзабаве становіцца кіраўніком управлення спраў прэзідэнта Расіі Барыса Ельцына. Дарэчы, пазней ягоным намеснікам некаторы час працаваў дзейны кіраўнік Расіі Владзімір Пуцін. Услед за Барадзіным у 93 годзе з Якуціі пераехалі і яго старыя партнёры – Бехджет Падсолі і браты Карычы. У Маскве яны працягнулі працаваць па той жа схеме, што і ў Якуцку, толькі з большым размахам. Падрады іх, сярод іншага, уключалі рэстаўрацыю Крамля ды Цэнтральнага банку Расіі. А расплочваліся з імі ўжо не алмазамі, як у Якуціі, а нафтай. У 2000 годзе Павел Барадзін, які на той момант займаў пасаду сакратара Саюзнай дзяржавы Беларусі і Расіі, быў арыштаваны ў Нью-Йорку. Запыт падала швейцарская пракуратура ў сувязі з падазрэннем у хабарніцтве, у тым, што ён адмываў грошы пры рэстаўрацыі ўрадавых будынкаў у Маскве кампаніямі Падсолі ды Карычаў. Найбольш хваравітую рэакцыю гэта тады выклікала ў кіраўніка Беларусі Александра Лукашэнкі. Гэта надзвычай несяброўскі крок ЗША, накіраваны супраць Беларусі і Расіі, а асабліва іх саюзу. Мы павінны выпрацаваць лінію паводзінаў, як паводзіць сябе далей са Злучанымі Штатамі Амерыкі. Праз некалькі год Барадзіна вызвалілі, і ён прывёў на буйныя падрады ў Беларусь сваіх даўніх партнёраў па афёрах з якуцкімі алмазамі і рэканструкцыі ўрадавых будынкаў у Маскве. Менавіта сакратар Саюзнай дзяржавы ініцыяваў праект, які цяпер вядомы пад назвай «Мінск-свет». Здзіўленне выклікае не паспешлівасць і руплівасць, з якой чыноўнікі ўзяліся за справу, а той факт, што вёў паседжанне міністр транспарту і камунікацыі Владзімір Сасноўскі, а з расійскага боку ролю старшыні выконваў дзяржаўны сакратар Саюзнай дзяржавы Павел Барадзін. Зрэшты, Александр Лукашенко мог пазнаёміцца з карычамі значна раней. Я ведаю, што ў Югаславіі да таго, як там разгарнуліся ваенныя дзеянні, захоўваліся велізарнейшыя уклады на рахунках фірмаў. Там захоўваліся асабістыя грошы многіх чыноўнікаў. Але здарылася паездка ў Белград на асабістым самалёце прэзідэнта. Паехала вельмі вялікая каманда. І гэтыя грошы былі вывезеныя ў наяўнай форме. Беларускія кампаніі холдынгу належаць кіпрыёцкім афшорам, канчатковым бенефіцыярам якіх з'яўляецца Нябойша Карыч, зарэгістраваны ў Дубаі, Арабскія Эміраты. Итак, что мы высветлили по выніках нашага расследавання? Схемы сям'і Карычаў у Беларусі маюць шмат падобнага з іх ранейшымі праектамі ў Якуцку і Маскве. Для чыноўнікаў, якія тады курыравалі гэтыя працэсы, рэч заканчвалася крымінальным пераследам за адмыванне грошай. Што праўда, варта зазначыць, што ў тых крымінальных справах Карычы не заўсёды выступалі фігурантамі. І ў Якуцку, і ў Маскве, і ў Менску ў праектах сербскіх бізнэсоўцаў засвяціўся ўплывовы чыноўнік з гісторыі карупцыйных абвінавачанняў – Павел Барадзін.
Дывідэнды ад звышпрыбыткаў з ільготаў на больш як $1 мільярд, якія карычы атрымалі асабіста ад Александра Лукашэнкі, ідуць праз кіпрыёцкія афшоры члену гэтай сям'і Нябойшу з адрасам у Арабскіх Эміратах, а таксама ананімным швайцарскім фондам. Пры дапамозе фота і аўдыёфіксацыі мы даказалі, што Багалюб і Міланка Карыч вядуць справы з сям'ёй Лукашэнкі. Але што канкрэтна яны абмяркоўвалі з Ліліяй Лукашэнка у галерэі, калі мы іх там заспелі, проста мастацтва ці нейкія іншыя схемы застаецца пакуль невядомым. Вынік манаполіі Карычаў на найбуйнейшыя будаўнічыя пляцоўкі ў Менску тое, што кошты на кватэры ў іхных аб'ектах істотна завышаныя. Каб не пропустить новое расследование телеканалу Белсат, не забывайте подписываться на наш YouTube-канал и долучайтесь до нашей группы в социальных сетках. С вами был Станислав Вашкевич. До встречи праз 2 тижні у программе «Давайте разбираться».